Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у наших рэгулярных стрымах і падчас рэгулярных сустрэчаў з гісторыкам, з нашим палітычным аглядальнікам Евгеном Красуліным. Добрый дзень, спадар Евген. Дзень добрый. Спадар Евген, не маглі мы з вами, я, відаць, настаяў на гэтым, каб мы з вами таксама не адставалі ад актуаліяў, а самая актуальная тэма у звязку з Беларусю і яе суседзямі — гэта тэма мяжы, памежных канфліктаў і гэтак далей. І ведаеце што, давайте мы пачнем нашу размову с, прости Господи, Лукашэнкі, дакладней яго словаў. Калі размова ішла про тое, чаму Літва зачыніла мяжу з-за вось гэтых метэазондаў з кантрабандамі, якія стварылі пагрозу для тых же самых аэрапортаў, працы іх і палётаў самалётаў, Лукашенко сказаў: подумаешь, там лётаюць гэтыя шарыкі, подумаешь, гэтая кантрабанда. Да заўсёды яна была, гэтая кантрабанда. Яны заўсёды вось з гэтай кантрабанды карміліся. Уже не опусцім момант, дзе ён казаў про тое, што гэта літоўцы з тэрыторыі Беларусі самі сабе запускалі гэтую кантрабанду, але что контрабанда была заўсёды. Так вось, давайте мы і звернемся да гісторыі нашай краіны, а можа і не толькі вось конкретно нашай краіны Беларусі, а крыху глыбей. Так вось, мяжа, контрабанда, наколькі гэта было заўсёды, ці былі ў гісторыі такія, можа быть, гучныя нейкія там сітуацыі, звязаныя з мяжой, з кантрабандай, з усім астатнім, што, можа быть, нават прыводзіла да альбо канфрантацыі, альбо пагаршэння адносінаў паміж краінамі. Карацей кажучы, вось памежныя гэтыя сітуацыі, і кантрабанда. У мяне-то адразу Пясецкі ў галаве ўсплывае. Я-то чалавек гістарычна не так дасведчаны, як вы. Таму, калі ласка, вам слово. Ось тут, пачынаючы з той персоны, якую вы прыгадалі. Першую ці другую ж персону я тут прыгадаў. Цытату, якой прывялі. Вось калі выдраць цытату з кантэксту, той рэдкі выпадак, калі гэтая персона казала слушную рэч. Кантрабанда заўжды існавала заўжды. Ось, па меншай меры, пакуль калі існавалі межы паміж дзяржавамі і калі ў дзяржавах існавалі нейкія спробы увесці забарону на транзіт праз гэтыя межы. Забарону на транзіт людзей, забарону на транзіт тавараў там і гэтак далей. Ідэя ў тым ліку. Вось гэта, уласна кажучы, тыя умовы, якія самыя базавыя умовы, якія неабходныя для народзінаў кантрабанды. І пакуль будуць існаваць межы і будуць існаваць забароны на вось гэты транзіт ці абмежаванні, кантрабанда будзе існаваць заўжды. І тут, канешне, будзе вялікае поле для карупцыі, тут будзе вялікае поле у тым ліку і для перарастання гэтай кантрабанды ў штосьці больш сур'ёзнае, больш істотнае. У тым ліку гэта ўнутраныя нейкія замутні, палітычныя, сацыяльныя, эканамічныя, гэтак далей. Вось можна паглядзець, калі не браць, я думаю, мы дойдзем яшчэ да нашых часоў, умоўна нашых часоў, нашых герояў, таго ж Пясецкага. Вось, а возьмем больш раннюю эпоху, гэта эпоха Іспанскай імперыі каланіяльнай. І Іспанія, асабліва ў новым свеце, просто да дрыжыка ўстрашылася, што хтосьці пранікне на ейную тэрыторыю, а тады яшчэ была такая эканамічная ідэя панавала. Гэта меркантылізм, што трэба прадаваць усё на экспарт і нічога не атрымліваць на імпарт. І тады ў дзяржавы будзе галоўнае багацце — гэта золата па тых уяўленнях ці іншыя каштоўныя металы. І вось таму Іспанія вельмі страшылася, што будзе лезці кантрабанда на тэрыторыю яе заморскіх калоніяў. Так і адбывалася, канечне. Бо тыя ж ангельцы, потым брытанцы, яны на гэта ўсё глядзелі, тыкалі пальчыкам у Біблію, казалі: а ну-ка пакажыце мне тыя раздзелы ў Бібліі, дзе сказана, што Бог аддаў новы свет выключна іспанцам.
І карыстаючыся тым, што гіганцкія тэрыторыі, вось гэта узбярэжжы, сухапутныя межы немагчыма ахоўваць эфектыўна, кантрабанда шла жахлівымі, уласна кажучы, маштабамі. І вось, напрыклад, адзін такі кантрабандыст канца 18 стагоддзя Кандарканкі, гэта тэрыторыя віцэ-каралеўства Перу, цяперашняя тэрыторыя дзяржавы Перу, ён на атрыманыя сродкі нават арганізаваў паўстанне даволі вялікае з мэтай адраджэння дзяржавы інкаў. Канешне, паўстанне было задушаным, але тым не менш вось той факт, што кантрабанда давала магчымасці такія мерапрыемствы прыкруціць, это, уласна кажучы, сведчыць само за сабе. Ну і, уласна кажучы, там у іншых цяперашніх незалежных дзяржавах Лацінскай Амерыкі, калі падарожнічаеш па іх, можна са здзіўленнем пабачыць на якой-небудзь унутранай лагуне моцную фартэцыю. Запытваеш, што за фартэцыя, кажуць, ад піратаў. Якія піраты, калі ніякіх выйсцяў да мора няма. А гэта проста кантрабандныя сцяжынкі праходзілі міма, па якіх ты ж брытанцы перакідывалі тавары, перакідывалі людзей, перакідывалі зброю ў тым ліку. Вось дзеля таго, каб падарваць у тым ліку і панаванне вось іспанскай імперыі, што па выніку, і, власна кажучы, прывяло да слушных, скажем так, вынікаў, і імперыя была вымушана адмовіцца ад сваіх валоданняў. У вас пытанне? Да, то бок вы тут нас так мягко падштурхоўваеце да такой тэмы, што кантрабанда гэта не заўсёды просто кантрабанда, што часам гэта дзяржаўныя інтарэсы, а часам нават за гэтымі дзяржаўнымі інтарэсамі за ўсёй гэтай кантрабандай стаяць нейкія лялькаводы, якія пераследуюць свае мэты. Так, добра, да рэптилоидаў бы так не дайсці. Вось, ну, уласна кажучы, сапраўды, кантрабанда гэта вельмі шматузроўневая праблема. І тут можна, вось нават калі мы пяройдзем ужо да нашых мясцінаў, міжваенны час, так, Беларусь, тэрыторыя Беларусі падзелена мяжой. Уласна кажучы, мяжа гэта практычна не ахоўваецца. Вось там, падаецца, у 1924 годзе ў Савецкім Саюзе была рэформа вось гэтай аховы мяжы, там больш-менш гэта было пастаўлена на такія стабільныя рэйкі, але ўсё роўна паспрабуе ахоўваць гэтую мяжу тое, што палякі клікалі зялёнай мяжой, якая праходзіла па тэрыторыі Беларусі, якая праходзіла, дакладней аддзяляла тэрыторыю Беларускай ССР ад Польскай Рэспублікі, і мяжа, якая аддзяляла Польшчу ад той же Літвы і Латвіі. Вось гэтая мяжа, якую вельмі цяжка ахоўваць было. Не было тых прыбамбасаў, якія цяпер ёсць, не было вось гэтых кантрольна-следавых палосаў, не было агароджы калючага дроту, не было сродкаў назірання, толькі пікеты, сакрэты, патрулі і таму падобнае. То бок гіганцкая магчымасць, асабліва для мясцовых жыхароў, якія ўсё гэта вельмі добра ведалі і якія там маглі карыстацца сцяжынкамі, пра якіх памежнікам вядома не было абсалютна. Ну і тым больш зноўку попыт на савецкім баку, на баку БССР, гэта попыт, калі 20-е гады бярэм, гэта у першую чаргу прадукты харчавання. Потым гэта тытунь. Тытунь заўжды быў папулярным таварам для кантрабандыстаў. Вось у зваротным кірунку ішлі, у першую чаргу ішло золата, каштоўныя камені, валюта. Но гэта такі сур'ёзны ўжо, скажем так, узровень. Гэта тое, што ішло не у памежныя населеныя пункты. Вось прадукты харчавання, там, напрыклад, сахарын, самагон польскі вельмі цаніўся у памежных савецкіх рэгіёнах. Вось гэта ўсё на мясцовых рынках і збывалася. А золата цягнулася далей там да Данцыгу. Вось у Данцыгу, наколькі я ведаю, было месца дастаўкі золата з тэрыторыі БССР і СССР у цэлым. Вось, і такім чынам, калі казаць пра мясцовы ўзровень, гэта вось мясцовыя людзі, яны ходзяць туды-сюды, так, каханкі вялікай мядзведзіцы, як пісаў Пісецкі.
І гэта на мясцовым узроўні дзейнічае. Далей ідзе вось тое, што больш сур'ёзна, гэта золата, ці тавары, ну, якіх не было ў Савецкім Саюзе, напрыклад, ты ж цыгары. Ось кантрабанда цыгараў, яна была на высокім узроўні з захаду, яна асягала да Масквы, да вышэйшых кабінетаў. І таксама, ось калі браць ужо 30-е гады, гэта тавары такога не тое, што паўсядзённага спажывання, а тавары для людзей. Напрыклад, фотоапараты, нейкая бытавая тэхніка, якой не было ў Савецкім Саюзе. Ось такая кантрабанда. А далей ўжо ідзе іншы ўзровень. Гэта кантрабанда, скажем, тэхнікі буйной, у тым ліку і вайсковай, што ішло ў бок Савецкага Саюзу, напрыклад, з Нямецчыны у 30-х гадах. Гэта нейкія гаспадарчыя машыны, ці зноўку тэхналогіі. І вось на ўсіх узроўнях зразумела, што гэтая з'ява не можа існаваць без пэўнага судзеяння з боку дзяржаўных установаў. Усё роўна, як бы ты там спрытна не хадзіў гэтымі сцяжынкамі, як бы ты спрытна не плаваў па рэках і азёрах памежных, на вялікіх ці маленькіх лодках, усё роўна ты трапляешься. Цябе можна вылічыць нават на мясцовым рынку. Прыходзіш там, усе адзін аднога ведаюць, о, чужак з чужым таварам. І як у гэтай сітуацыі ўсё ж такі выжываць? Гэта зноўку карупцыя, гэта сувязі з гэтымі самымі дзяржаўнымі інстытуцыямі, гэта заахвочванне дзяржаўных інстытуцый, прычым не абавязкова гэта ну, такі падпольны незаконны подкуп, бо дзяржаўныя інстытуцыі таксама зацікаўлены. І не толькі ў грашовым вымярэнні гэтая зацікаўленасць, бо кантрабанда, гэта зноўку кантрабанда ў тым ліку і людзей, кантрабанда інфармацыі. І тут кантрабандыст ідзе рука об руку з выведнікам, шпіёнам. Ось ён можа літаральна ісці з гэтым шпіёнам праз мяжу, каб закінуць яго на тэрыторыю, як цяпер кажуць, несяброўскай дзяржавы, ці можа выконваць нейкія даручэнні, там, ну, паглядзець, дзе якія цікавыя аб'ектікі размяшчаюцца, паразмаўляць там з патрэбнымі людзьмі, падрыхтаваць глебу для далейшай працы вось гэтай самай агентуры. І таксама, вось, дарэчы, што ішло ў вялікіх памерах, маштабах з тэрыторыі Савецкага Саюзу кантрабандных, гэта літаратура. Літаратура зразумела якога кшталту, тая, якая ўздзейнічала на мазгі людзей, у тым ліку беларусаў, і што, дарэчы, нараджала плыню людзей з тэрыторыі Польшчы на тэрыторыю Беларусі. Гэта у асноўным, ну, дзеячы, якія спачувалі камуністычнай партыі заходняй Беларусі, гэта людзі, якія, ну, скажем так, былі небагатымі, і яны верылі вось гэтым аповедам пра тое, як цудоўна жывецца ў савецкай Беларусі, як там вось ажыццявілася гэтая спрадвечная мара цёмных беларусаў, жыць заможна, шчасліва. Вось, і ідуць, вось мне апісваў адзін чалавек, які ў дзяцінстве перасякаў так мяжу, як ішла сям'я, вялікая, там пад 10 чалавек, карову з сабой вялі, самы малы трымаўся за хвост гэтай каровы. Вось яны прайшлі цераз мяжу, но там іх перахапілі памежнікі, канешне, тут жа мінус карова, тут жа мінус усе каштоўнасці, якія яны з сабой цягнулі, тут жа цеплушка і на паўночны Урал. Вось, уласна кажучы, тое, што выглядала, было кантрабандай у тыя часы. І зноўку гэта даволі актыўна выкарыстоўвалася спецслужбамі ў сваіх інтарэсах. Дзеля сваёй падрыўной дзейнасці на чужой тэрыторыі, і у тым ліку гэта прапаганда, гэта агенты, гэта дыверсіі, шпіянаж і таму падобнае. Спадар Евген, а вот калі на канкрэтных прыкладах, калі мы ўжо кажам вось пра гэты перыяд міжваенны час найперш, ну і тут безумоўна адразу
пойдзем по лёгкам шляху персоны асоба Пісецкага узгадваецца, ўсё ж таки калі браць на яго прыкладзе, наколькі кантрабандысты гэта былі агентура і маргінез, як кажуць у сучасным нашым асяроддзі, наколькі Пісецкі ўсё ж таки, на ваш погляд, быў агент які? Що ж таки польскай выведкі, ГПУ расійскага маскальскага тут на тэрыторыі ці каго? Ну, Масада тады не існавала яшчэ, але маглі б яго ўжо тады і туды ўпісаць. Але на ваш погляд. Ну, калі б быў у той час Масад, можа ён і ўпісаўся. Бо так, калі пачытаеш творчасць Пісецкага, узнікае ўражанне, што ён быў даволі чалавек апартуністычны такі. Ён быў гатовы папрацаваць паўсюль, ну, там, дзе, уласна кажучы, была выгода. І там, дзе зноўку быў нейкі інтарэс. І вось тут, калі вы задавалі пытанне, у мяне адразу ўзнікла ў галаве, а што такое маргінез, так? Ось што мы будзем пазначаць пад гэтым паняццем, як нейкае выгнанне з грамадства, там, не ведаю, асуджэнне праз непрыяцце агульнапрынятых нейкіх этычных нормаў. Ну, так гэта неяк не, скажем так, не знаходзіць пацверджання у гісторыі, каб кантрабандысты былі вось такімі выгнаннікамі, маргіналамі. Нават, дарэчы, калі паглядзець творы мастацтва, не толькі кнігі Пісецкага, але і кінафільмы, тут, і прычым не толькі савецкія ці постсавецкія, фільмы еўрапейскія, напрыклад. Ой, боже мой, уже не будзем казаць пра Амерыку, пра бутлегераў і ўсё астатняе. Абсалютна. Вось там жа няма такого памкнення зрабіць кантрабандыста ў нейкую вельмі адмоўную фігуру. Яна можа быць, скажем так, камічнай, яна, канешне, можа быць беспрынцыпнай, можа быць небяспечнай, но нельга казаць, што гэта вось, скажем, такі выгнаннік, як вобраз наркотрафіканта, хаця таксама кантрабанда, так? Но тут спецыфічная кантрабанда. Так што нельга казаць, каб у беларускім грамадстве вось быў такі адмоўны вобраз кантрабандыста, тым больш, што, ну, уласна кажучы, памежныя рэгіёны, яны традыцыйна жылі такім промыслам, даволі шмат, я думаю, там пабудавана такіх дамкоў прывабных і лецішчаў, вось якраз на грошы гэтай кантрабанды. Бо зноўку існуюць бар'еры, існуюць забароны розныя па розных баках бар'ераў, і дзеля таго, каб усталяваць раўнавагу па гэтых баках ад бар'ера, вось, уласна кажучы, узнікаюць кантрабандысты, можна казаць, фізычная з'ява, не столькі сацыяльная, гістарычная, просто трэба усталяваць раўнавагу і ад гэтага атрымаць прыбытак. Ну, увогуле, да, романтычныя такія асобы, калі браць нават найноўшую, калі не браць кнігі Пісецкага, вон вам, калі ласка, культавы народны альбом, песня «Кантрабандысты», як падаецца, а ў кантрабандыста сталёвыя нервы і гэтак далей. Романтычна. Ну, романтычна, але калі прыгадаць... Асабліва голасам Касі Камоцкай. Ого, мне так не атрымаецца, это ж безумоўна. У вас таксама, так што не спадзявайцеся. Але, спадар Евген, ўсё ж таки, нягледзячы на ўсю романтыку, калі вось паглядзець, да прыкладу, на той міжваенны час, вось гэты кантрабандныя прыгоды Пісецкага самого, ўсё ж таки, чым скончыўся гэты романтычны, але досыць змрочны час. І калі пераводзіць на сённяшнія рэаліі, вот вы, як гісторык, найбольш пасуеце для того, каб паспрабаваць запаралеліць, ці ёсць яны, дакладней, гэтыя паралелі тых змрочных часоў міжваеннага часу 100 гадоў таму, і чым яно скончылася, і ці варта нам рыхтавацца да паўтору цяпер? Вось тут зноўку у гэтай шматграннай, шматузроўневай тэме кантрабанды мы цяпер выходзім увогуле на такія зааблокавыя вышыні, там, дзе баўтаюцца гэтыя самыя зонды метэаралагічныя, но насамрэч гэтыя зонды, яны
не столькі падставы, не столькі, скажем так, несучыя элементы таго, што адбываецца, колькі сімптомы, па якіх можна ну не кацачыць, скажем так, рэканструяваць тое, што адбываецца і тое, што чакае адпаведна. Адзінае, што тут сама тэма кантрабанды, як шматузроўневая, яна можа заблытаць, яна можа вывесці у нейкія іншыя сферы, паставіць зусім іншыя мэты і задачы і не даць разабрацца ў сітуацыі, зразумець, а куды мы ўсе ідзем. Вось, уласна кажучы, тэма кантрабанды цяпер гэта не тая тэма, якая вартая абмеркавання. Гэта, канешне, забаўляльна, ўсё романтычна, гэта цікава, но ўсё куды больш сур'ёзна, куды, скажем так, больш небяспечна і куды менш смешна. І тут зноўку так можна перакінуць масток з міжваеннага перыяду ў наш час. Вось была такая гісторыя, у Польшы быў дэфіцыт солі, гэта 38-39 год, перад самай другой сусветнай вайной. Ну і, канешне, кантрабандысты шасталі за соллю праз мяжу, іх лавілі, бывала, што лавілі. Ну, заўжды патрэбныя ахвярныя казлы, зразумела, што трэба ж апраўдваць тым жа памежнікам і іншым спецслужбістам сваё існаванне. Но бывала, што адпускалі вось гэтых прыйшоўшых за соллю і праважалі іх фразай «Нічога, хутка у вас будзе соль». Што паказвала не тое, што гэтыя ўсе там памежнікі, мытнікі ведалі, што будзе напад. Яны разумелі, што ён будзе. У іх былі ўсе падставы такія высновы рабіць, што хутка мы да вас прыйдзем. І тады будзе вам і соль, і больш нічога. І вось цяпер, калі мы глядзім на тую сітуацыю, якая складаецца на межах Беларусі заходніх, дзе зноўку асноўнай тэмы ўсплывае кантрабанда, вось, ну, зразумела, што калі бярэм шырэй, адразу ўзнікае думка, што не кантрабанда гэта, так? І недарэмна вось ідуць дыскусіі, падчас завочнай дыскусіі, што тыя ж метэазонды гэта не проста кантрабанда, якая ўзнікае там, спачатку вазілі чыгуначным транспартам, фурамі вазілі гэтыя цыгареты, так? Потым паспрабавалі, калі чыгуначны наземны транспарт абмежаванне атрымаў, паспрабавалі дронамі перавозіць. Дроны гэта вельмі такая каштоўная рэч, каштоўны сродак дастаўкі. Метэазонды, хоць і залежныя ад надвор'я, ну, туды ставяць GPS-трекер, вось бок прымаючы мае гэты трекер на сваёй мабілі, ён знаходзіць пасылачку. Вось падаецца абсалютна бесшкодная, так? Ну, адносна бесшкодная, калі адмінусаваць вось гэтыя эканамічныя страты, карупцыю і так далей. Вось, а з іншага боку, тут жа можна прынесці значныя страты тым жа авіякампаніям, што, уласна кажучы, і было нанесена, аэрапортам, пасажырам, людзям простым. І гэта ўсё не проста так. Вось тут нават без, некаторыя думалі, там, ну, можа, там шпіёнскае абсталяванне. Можа, правяраюць, як можна эфектыўна даставіць выбухоўку. Там, напрыклад, вось калі, падаецца, у мінулым годзе на адным з палігонаў у Літве прызямліўся такі метэазонд, там вялікая хваля была абмеркаванняў, што правяраюць, ці можна так выбухоўку дастаўляць. Можа, і правяраюць. Ну, уласна кажучы, не гэта галоўнае, відавочна. Галоўнае, відавочна, гэта стварыць падставы для хаосу. Падставы для хаосу, праз гэтыя падставы стварыць незадаволенасць, у першую чаргу тое, што завецца простыя грамадзяне, торговая марка, і кіраўніцтва дзяржавы, паставіць пад сумненне здольнасць гэтае кіраўніцтва эфектыўна кіраваць, а само кіраўніцтва паставіць ва ўмовы, калі трэба прымаць хуткія рашэнні, а ты знаходзішся пад ціскам, як вядома, ўсё пагаршаецца.
і рашэнні прымаюцца, ну скажем так, неэфектыўныя, не заўжды адэкватныя, спрэчныя, як вось, напрыклад, зачыненне межаў. А гэта ў сваю чаргу ўжо выкарыстоўваецца для наступнага раунду ціску. Вось раней там ціснулі, што вы не можаце абараніць нашу паветраную прастору ад гэтых дронаў і метэазондаў, самі пахаваліся, нас не папярэдзілі, трывогі не абвесцілі, абвесцілі б трывогі, было б сказано, а нас усіх дарэмна абудзілі там за нейкага дрона. Ну і карацей, тут можна прычапіцца да любога дзеяння, любога слова і гэтак далей. Ось, і далей, калі кіраўніцтва прымае нейкае рашэнне по той же схеме, пачынаем, а што зачынілі мяжу, простыя людзі терпяць, а насамрэч вы увогуле, вы прайгралі, вы здаліся гэтаму аўтарытарнаму лідару, і увогуле нам вайна не трэба, трэба выходзіць з НАТО. Вось тут гэтая кантрабанда, якая першапачаткова стаіць на грунце вось гэтых эканамічных інтарэсаў асобных людзей недзе там на памежжы. Ну, конечно, калі тытунь бярэм, мы ідзем вышэй узроўнем. Вось, а ўсё гэта з'яўляецца элементам таго, што цяпер модна называць гібридная вайна. І тое, што гэта нарастае, вельмі непрыемны сігнал. Ну вось акурат такі, давайте вот наколькі далёка мы, на ваш погляд, ад гэтай вялікай вайны, погляд праз кантрабанду, да? Ну тут хутчэй не праз кантрабанду, тут хутчэй праз комплекс. Гэта і лагістыка, гэта і палітыка, гэта і вытворчасць розных аб'ектаў, тавараў, якія неабходны для вядзення вайны. Адпаведна, гэта набліжэнне гэтай вытворчасці, у тым ліку да межаў патэнцыйных праціўнікаў. І тут у нас атрымліваецца вельмі непрыемная карцінка. Вось я заўжды выступаю супраць таго, каб там задавалі пытанне наконт датаў. А вось калі адбудзецца? Калі адбудзецца, ніхто не скажа. Но, тым не менш, можна паспрабаваць, ну, так скажем, прааналізаваць вось гэтыя фактары, і на выйсце атрымаецца, ну, прыблізная карціна, умоўная, не абавязковая зусім, но, тым не менш, можна вось гэта ўсё прыкінуць у тым ліку ў пляне тэрмінаў. Калі мы возьмем рыторыку расійскіх палітыкаў ці каля палітыкаў, вось недавно Караганаў даў інтэрв'ю аднаму нямецкаму рэсурсу. Рэсурс, ну, такі сабе, там тэорыя змовы, ўсё такое, но Караганаў гэта не рэптилоід зноўку, гэта канкрэтны чалавек, які выказвае, яшчэ ў 90-х ён выказваў думкі, якія потым зрабіліся такімі агульнапрымальнымі ў Расіі ў 2000-х, 2010-х, і цяпер з'яўляюцца. І там такія адкровенныя пагрозы у бок Еўропы, знявагі ў бок Еўропы і заявы пра непазбежнасць ядравых удараў. І гэта што кажа? Пра што кажа? Пра тое, што такая ідэя ў Расіі прысутнічае. Зноўку гэтую ідэю не хаваюць іншыя людзі, ўжо не як Караганаў каля палітыкі, а якія непасрэдна палітыкі. Можна паглядзець той же канал X у Дмітрия Медведева, ну і гэтак далей. Тут можна шмат прыкладаў, канешне, прыводзіць. Вось насуперак тым, хто кажа, а хто пацвярджае, што сведчыць, што Расія рыхтуецца да вайны супраць Еўропы. Вось гэтыя выказванні сведчаць пра падрыхтоўку вайны. І далей канкрэтныя ўжо моманты. Падаецца, у размове з вами Жыгар казаў пра вось гэтую лагістыку, якая рыхтуецца ў Беларусі. Што там, падаецца, ён казаў, для ўварвання ва Ўкраіну яна рыхтавалася год. Вось можете падлічыць. Я яшчэ калі ездзіў з Беларусі праз мяжу заходнюю, я бачыў, як будуюцца вось гэтыя дарогі, ці рамантуюцца тыя, якія існуюць. Зноўку памятаю трасу Менск-Віцебск.
у раёне Плешчыніцу, абсталяваную пад узлётна-пасадкавую паласу. Вось гэта ўсё было падрыхтавана яшчэ загадзя. І цяпер дзеля таго, каб зноўку, калі абапірацца на словы спадара Жыгара, можна казаць, што даволі хутка гэты падрыхтоўчы перыяд можа прайсці. Далей, верыць, што дзеля таго, каб атакаваць Еўропу, Расіі патрэбны вялікія запасы дронаў, но гэта не зусім так, бо зноўку тэхналогіі змяняюцца, калі вялікія запасы дронаў пабудаваць, там праз 2-3 месяцы гэта будзе нікому не патрэбны, уласна кажучы, хлам. Таму трэба падрыхтаваць вось гэтыя вытворчасці, якія будуць падрыхтаваныя да новых тэхналогіяў, і размесціць іх найбліжэй да тэатру баявых дзеянняў. Вось, калі ласка, тэрыторыя Беларусі, там, наколькі ведаю, зноўку па дадзеных Белпола будуюцца прадпрыемствы па выпрацоўцы снарадаў, дакладней балванак для снарадаў. І гэта зноўку сведчыць пра падрыхтоўку да вайны. І калі кажуць, што Расія там будзе гатовая ўварвацца недзе ў 30-м па больш песімістычных прагнозах 27-28, я б усё ж таки казаў, што імаверна і больш ранняя дата. І тут, як то не дзіўна, падстава ўзрост тых, хто прымае рашэнне ў той жа Маскве. Вось усе кажуць, калі я пішу, што там той же Лукашенко меціць на пасад у Крэмлі. І мне кажуць, ды ён жа стары, куды яму? Ды і Путін стары. І вось гэта якраз робіць імавернасць вайны больш хуткай. Яны хочуць не спазніцца. Яны хочуць, каб гэта адбылося пры іх. Яны хочуць прыняць парад на Хрышчаціку, а то і на алеях Русалімскіх, а то, хто яго ведае, і на Ундер-ден-Лінден. І вось ім для гэтага трэба спяшацца. Яны рызыкуюць, уласна кажучы, мала чым. Яны пажылі. Ось, зноўку памятаем гэтую формулу, усе здохнуць, а мы ў рай трапім. Што робіць якраз гэтую вайну? Яны яе прайграюць. Гэта вось, у гэтым сумненняў няма. Але колькі народу паляжа перад гэтым, колькі будзе разбурэнняў і што застанецца вось на гэтым попелішчы, вось гэта вялікае пытанне пасля гэтага глобальнага пройгрышу. Ну, одно можна дакладна сказаць, кантрабанда застанецца. Ўсё адно, перажыве ўсё. Ведаеце, калі будзе перамога, я думаю, межы будуць прыбранымі, і тут з кантрабандай, скажем, не будзе падставы для яе. Іншае, што можа, канешне, узнікнуць іншыя межы, там, на ўсходзе дзе-небудзь. Ну, на беларуска-кітайскай мяжы будзе, як без кантрабанды? Но хутчэй за ўсё будзе, ад яе нікуды не падзенешся. Давайте мы на завяршэнне, так бы мовіць, як мы гэта любім, закончым таксама вяртаннем да нашай першапачатковай тэмы, тым больш што Вожык Патрыёт задае такое добрае пытанне. Калі вось вы ўзгадалі Жыгара, вы ўзгадалі іншае, а я працягну. Беларусь сёння як адзін вялікі міжваенны ракаў, пытаецца Вожык Патрыёт. А мне ўзгадаліся словы Раманчука, які вельмі шмат падчас вот наших эфіраў таксама расказваў пра вось гэты кантрабас, як ён кажа, і усе астатнія схематозы, якімі займаліся раней вот той же самы міжваенны час, узгадываючы Пісецкага і ўсё астатняе, нават на ўзроўні крышавання нейкіх дзяржаўных структураў, але ўсё ж таки нейкія асобныя там людзі, структуры, там нешта там такія арганізацыі. А на сёння Раманчук сцвярджае, што кантрабанда гэта справа дзяржаўная, якая крышуецца асабіста Лукашэнкам і яго стаўленікай і запаўняе іх гаманцы і кішэні. Наўпрост, то есть дзяржава кантрабандыст. Было такое ў гісторыі? Но дзяржава кантрабандыст, уласна кажучы, калі пакапацца, я думаю, можна знайсці ў розных рэгіёнах
у розных перыядах прыклады, калі дзяржавы пры пэўных умовах пераўтвараліся у такіх кантрабандыстаў. Скажем так, ну, ніколі кантрабанда не была асновай для існавання дзяржавы. Хоць, ну, тут трэба глядзець. А тое, што кантрабанда часцяком з'яўлялася значнай часткай прыбытку, не тое, што бюджэту, а кішэняў вось усёй гэтай чынавенскай іерархіі да самага верху, гэта адназначна тут. Власна кажучы, вось давайте, ну, з цыгаретамі ўсё зразумела. Тут усе салідарна ў думцы, што без крышавання з боку дзяржавы прагарнуць вось такія аперацыі з пасылкай сотняў гэтых метэазондаў ну, немагчыма. Вось давайте паглядзім з перамяшчэннем людзей праз межы, вось якраз як забароны і бар'еры нараджаюць вось гэты попыт і адпаведна нараджаюць кантрабанду. Ці штосьці падобнае ёй, падобныя з'явы. Вось стаіць чарга з аўтобусаў вялікая на мяжы для праезду, скажем, у Польшу. І, канешне, тыя, хто ў задніх аўтобусах, яны так глядяць на гадзіннік, колькі тут десяткаў гадзін трэба будзе стаяць, а то і сотню, а там самалёты, там адпачынак, там крамы і гэтак далей. І, канешне, усе імкнуцца як мага хутчэй перайсці гэтую мяжу, а як перайсці? Перасесці ў аўтобусы, якія бліжэй у чарзе. О, вось вам падстава для бізнесу. Скажем, стаіць аўтобус перад шлагбаумам, ён напаўпусты, і ў яго сцікаюцца пасажыры з задніх аўтобусаў. І просяць, канечне, каб іх перавезлі там. Ну, зразумела, не за так. Мы ж да вас просімся, пан кіроўца, мы вам усё гэта там, мы вам аддзячым, там, кіроўца ставіць свой прэскурант, адпаведна, колькі каштуе месца ў ягоным аўтобусе, ось так запаўняецца аўтобус, ён едзе. Ну, можна падлічыць, так, колькі можна атрымаць з аднаго такога бусіку. Зразумела, у тых жа памежнікаў узнікаюць пытанні, што гэта, паночку, табе такі поўны аўтобус, вось, звычайна, такога не было, і ўвогуле, а ну-ка, давайте, можа, квіточкі там праверым, так, адкуль у вас гэтыя пасажыры ўзяліся. Тут ёсць да чаго дакапацца, так? Значыць, гэтаму кіроўцы трэба зрабіць так, каб аўтобус усё ж такі не стапарнулі, бо у наступны раз у яго ніхто не падсядзе і прыбытак не прынясе. Адпаведна, трэба дзяліцца з гэтымі памежнікамі. Памежнікі таксама людзі падкантрольны, у іх у кожнага камера на грудзях вісіць. Вось, і тут дзеля таго, каб гэты выгадны бізнес зноўку падлічыце, колькі можна было ўзяць вось гэта шнурку аўтобусаў, які стаіць і чакае сваю чаргі. І гэта ідзе вышэй. А ты, адпаведна, таксама, ну, паколькі вертыкаль улады пабудавана, гэтая вертыкаль улады з'яўляецца зручнай клакай дзеля таго, каб гэтыя сродкі падымаліся вышэй, вышэй, вышэй. Вось, і такім чынам, так, тут не тое, што гэта, скажем, частка дзяржаўнай палітыкі, але тое, што гэта частка прыемнага прыбытку дадатковага, гэта адназначна. І тое, што тут задзейснены, скажем так, адказныя людзі з чыноўніцкай вертыкалі, гэта таксама зразумела. Ну вось так, да, бачыце, ўсё ў гісторыі закальцавана, ўсё ў гісторыі паўтараецца, на ўсім трэба вучыцца. Шкада толькі, што гісторыя вучыць таму, што нічому яна па выніку не навучае новае пакаленне. Гэта таму, што людзі аптымісты, таму яны не вераць касандрам. Яны думаюць, што ўсё будзе куды прасцей, аптымістычней і прыемней. Ну вось, на прыкладзе гісторыі кантрабанды мы не толькі паглядзелі на тое, што было, але і паглядзелі на тое, што адбываецца сёння, наколькі кантрабанда гэта не толькі кантрабанда і да чаго ўсё гэта можа прывесці. Дзякуй вялікі за выдатны аналіз нашаму гісторыку, палітычнаму аглядальніку Евгену Красуліну. Я нагадаю, што мы са спадаром Евгенам сустракаемся рэгулярна раз на 2 тыдні, таму каб не прапускаць нашыя сустрэчы, калі ласка, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Так, я спадар Евген так уважліва глядзіць, можа абвестку нейкую хочаце зрабіць? Я якраз слухаю. Потому что тут акурат писали,
эфир і Ефім Такое, што запрашаецца. Хесін пісаў про тое что спадара Яўгена заўсёды вельмі цікава слухаць, з задавальненнем быў бы яго студэнтам. Ну вось бачыце, таксама з задавальненнем Асталось пабудаваць універсітэт вакол. Ну кантрабандай будем веды дастаўляць на радзіму ў Беларусь. Дзякуй вялікі спадар Яўген, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна, шчасліва.